Больш за 40 спецыялістаў Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз у галіне генетыкі і госці з Расіі на гэтай канферэнцыі абмяркоўваюць актуальныя пытанні судова-экспертнай дзейнасці, яе перспектыўнай накірункі развіцця. Беларускія эксперты на сёння адны з лепшых на прасторах СНД. У свой час гэты накірунак следчай дзейнасці ў краіне атрымаў зялёнае святло. У адным месцы Дзяржаўным камітэце судовых экспертыз сабралі лепшых спецыялістаў з розных праваахоўных структур, і вынік не прымусіў сябе доўга чакаць. Сёння у экспертаў-крыміналістаў з'явілася нават магчымасць раскрываць злачынствы давно мінулых гадоў. Убийства и по кражам, и по потреблению наркотиков, и широко данная методика уже достаточно давно внедрена в республике. Но на сегодня, с 1 июля 2013 года в Республике Беларусь образовался Государственный комитет судебных экспертиз, в котором объединились эксперты из всех экспертных учреждений, которые существовали до этого момента. У нас работают люди, которые пришли и из медицины, которые пришли из Министерства внутренних дел, из Министерства юстиции. И мы пытаемся тот потенциал, который люди накопили, вот работая отдельно, соединить в нашем экспертном учреждении с целью достижения наилучших результатов по исследованию ДНК. Са слоў спецыялістаў, сёння генетычная ідэнтыфікацыя на 100% з'яўляецца доказнай базай для праваахоўнікаў, як гэта было нядаўна ў Брэсце, калі да адказнасці прыцягнулі двух маладых людзей. Некалькі гадоў у абласным цэнтры яны ўганялі аўтамабілі, забіралі каштоўныя рэчы, але затрымаць іх на месцы злачынства не ўдавалася. Былі ўзяты біялагічныя сляды з рэчавых доказаў, і толькі сёлета параўнальны аналіз слядоў ДНК дазволіў вызначыць асобы злачынцаў і прад'явіць абвінавачванне. На гэты момант яны ўжо адбывалі пакаранне за іншую крымінальную дзейнасць. На сегодняшний день у нас идет тенденция к некоторому уменьшению объема исследований ввиду того, что это очень дорогостоящие виды экспертиз, и происходит серьезная сортировка и дел, материалы, которые направляются к нам, и предметы, и количество этих предметов. Поэтому большая цифра – это не значит хорошо. На сегодняшний день мы немножко идем по другому уровню, на качество, снижение себестоимости экспертиз и получение результата благодаря именно качеству работы. За 11 месяцаў гэтага года ў Брэсцкай обласці праведзена звыш 2000 ДНК-экспертыз. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».